Прывітанне, даражэнькі. А от гуляючы каля Віслы ў Варшаве, ці задавалі вы пытанне, дзе яна пачынаецца? Зараз раскажу. Самая доўгая рака Польшчы, а яе працягласць складае каля 1047 кіламетраў, пачынаецца на поўдні краіны, у заходніх Бескідах, амаль што на мяжы з Чэхіяй і Славакіяй. Яе вытокі знаходзяцца на схілах гары Бараня Гура на вышыні каля 1100 метраў над узроўнем мора, а гэта мясцовасць знаходзіцца недалёка ад горада Вісла на поўдні Польшчы. Рака нараджаецца не з аднаго вытоку. Яе фарміруюць два горных патокі – белая вісёлка і чорная вісёлка. Яны зліваюцца і ўтвараюць Віслу. У верхнім цячэнні вада ракі праходзіць праз Гачалкавіцкае вадасховішча, адзін з найважнейшых штучных вадаёмаў Польшчы ў гэтым рэгіёне, які забяспечвае яго вадой і дапамагае рэгуляваць паводкі. Чалавек істотна змяніў Віслу на рацэ, нават у яе вярхоўі былі пабудаваны дамбы, вадасховішчы, абаронная інфраструктура ад паводак. Берагі многіх участкаў умацаваныя, а рэчышчы часткова выпраставаныя для абароны населеных пунктаў. Сваім шляху Вісла прымае дзесяткі прытокаў, і прайшоўшы больш за 1000 кіламетраў ад горных вытокаў да Балтыйскага мора, Вісла застаецца сапраўднай жыццёвай артэрыяй Польшчы.